На цэнтральным пляжы ажыўлена з самага ранку. Увечары ўвогуле яблыку недзе ўпасці. Брэстаўчане цешацца апошнімі гарачымі днямі, некаторыя нават з фанатызмом. Женщина, вернитесь срочно на территорию пляжа. У такіх выпадках ратавальнікі на вадзе рэагуюць аператыўна. Правілы існуюць для ўсіх і працуюць яны на карысць адпачываючых. Мы хотим вам сделать устное предупреждение, что заплывать за территорию пляжа запрещено. Яшчэ адно правіла, якога неабходна бясспрэчна прытрымлівацца. Алкаголь і вада ўзаемна выключныя рэчы. Адно ведаць і зусім іншае выконваць. Кожны дзень, па словах матроса выратавальніка цэнтральнага пляжа Олега Корсунова, дзясяткі адпачываючых перад заплывам практыкуюць алкагольны пікнік. З нецвярозымі кампаніямі сяброў мужчыны бяседа кароткая і конструктыўная. Просьба покинуть пляж. Если они начинают купаться, начинают ругаться нецензурным матом, естественно, вызывается наряд милиции, и он сопровождает людей с пляжа. Алкагольная праблема на пляжы небяспечная яшчэ і тым, што бацькі, якія прыйшлі адпачываць з дзецьмі, кантраляваць іх знаходжанне ў вадзе не могуць. Што казаць, іх уласныя паводзіны пакідаюць жадаць лепшага. Человек, который находился в алкогольном опьянении, как правило, он неадекватно оценивает ситуацию и неадекватно начинает действовать. Это паника, и в результате получаются вот такие трагедии. 60% трагічных выпадкаў на вадзе ў Брэсцкай вобласці – вынік злоўжывання спиртными напоями. 37 человек взрослых утонувших и 3 несовершеннолетних. Из спасенных это 20 человек и 7 деток. Предупреждено 3816 человек. Профілактычныя рэйды летняга патруля прадоўжацца да апошняга дня купальнага сезону. Папярэджанне няшчасных выпадкаў задача агульная, а выкананне правілаў – уласны выбар кожнага. Софія Бережная, Владимир Казакоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».